Привітанні, сябры. Одна з моїх самых любимых вуліц старой частки города – вуліца Грибоедова, якая раней называлася Другая Ветраная. Тут захавалася даволі шмат неверагодна прыгожых дамоў з чырвонай цэглы, якія нікога не пакідаюць раўнадушнымі, а наадварот толькі чуваць – ух, якая прыгажосць! І гэта сапраўды так. Што атрымалася высветліць на сённяшні дзень пра дом пад нумарам 27, звярнуўшыся па дапамогу да вядучага архівіста вобласці Светланы Мясаеда. Больш за 100 гадоў таму гэта быў гарадскі асабняк, які стаяў на рагу вуліц. А з 1918 года, а можа і раней, дакладная дата дагэтуль пад пытаннем, тут працаваў першы дзіцячы садок. Пра яго ў архіве ёсць такая інфармацыя. Дом каменны, аднапавярховы, ёсць драўляны сарай, бляшаны дах, 10 вялікіх вокнаў. У 1920-е гады крыша дзіравая, састарэлая, комін зламаны, падмуроўка развальвалася. Дзіцячы садок займаў 6 пакояў. 2 пакоі для занятку, залы для гульняў, умывальна-распранальная, настаўніцкая і пакой для прыслугі. Пры асабняку быў вялікі двор. Столі высокія, памяшканні светлыя, шмат сонца, але ўзімку сыра і холадна. І не было цёплай прыбіральні. Район лічыўся ўскраіны, і садок наведвалі мясцовыя дзеці. Па сацыяльным становішчы большасць дзеці рабочых, шмат дзяцей рамеснікаў, базарных гандляроў і папрашаек. Усяго толькі 4 дзіцёнкі з сямей служачых. Усяго працавала 2 настаўніцы ў малодшых дзяцей і 1 ў старшых. Таксама сторож і тэхнічная прыслуга. Заняткі вяліся па змешанай сістэме. Дзеці шмат гулялі, а самымі любімымі заняткамі былі лепка, маляванне і распавяданне. Напэўна, з тых часоў мала што змянілася. Калі ў кагосьці з вас ёсць інфармацыя пра іншыя дамы на гэтай вуліцы, калі ласка, падзяліцеся сваімі ведамі. Усе будуць вам удзячныя. Да сустрэчы, сябры.